Усіх вітаю. Чарговы выпуск «Вальнадумства». І сёння ў нас у гасцях Лізавета Пракопчык, удзельніца адразу двух рад, генеральная сакратарка Нацыянальнага моладзевага савету «Рада», а таксама членіня каардынацыйнай рады, была нумарам адзін у спісе моладзевага наступу ў гэтую раду. Ну і ў дадатак беларуская лібертарыянка, адна з заснавальніц Моладзевага блоку. Вітаю, Ліза. Прывітанне. І ЗБС яшчэ. Правильно? Не, ЗБС я не засноўвала, дарэчы, я толькі далучылася. Дзіўна, мне здавалось, цябе назвалі маткай беларускага студэнцкага движу. Ну так, таму што я движавала, але я не засноўвала ЗБС і нават не перазасноўвала ЗБС. Калі ўжо кажам пра это беларускі там студэнцкі движ і пра тое, як ты там удзельнічала, распавядзі увогуле, як ты вось, тебе так шмат тытулаў, можна сказаць, так шмат арганізацыю, которых ты удзельнічаеш і удзельнічала, як ты да гэтага прыйшла, як у цябе ўвогуле пачаўся твой актывізм і чаму? Ой, я, дарэчы, толькі учора пра гэта згадвала. Мой актывізм пачаўся з таго, што мяне затрымалі насамрэч. Мяне затрымалі ў 17-м годзе на акцыі супраць закона аб нетунеядцах. Я туды пайшла толькі таму, што такая была рассылка па чаціках універсітэта, што вось хто пойдзе, таго адразу адлічаць. І мяне гэта так збянтэжыла, што я такая: «Не, ну я туды пайду, мне туды трэба». І я туды пайшла і не дайшла нават да самой акцыі, мяне затрымалі просто ў падземным пераходзе там на Акадэміі навук і адразу далі 13 сотняў, что я лічыла, ну, вельмі несправядлівым. Я не была нават, ну, ніякіх актывісцкіх рухах, то бок мне там толькі 18 гадоў споўнілася, я была на першым курсе універсітэта, я не ведала ўвогуле ні пра якія арганізацыі, нічога. Як мне потым сказалі, яны вырашылі, што я анархістка, потому что я была апранутая ва ўсё чорнае. Я зараз, калі што, апранутая ва ўсё чорнае. А яшчэ, ну, я дурындай была, я не ведала, што нельга хадзіць у масках на мітынгі. Я была ў медычнай масцы. Вось. Ну і мне просто так затрымалі менты у спартовай форме просто пераходзе. Я яшчэ подумала, што яны жартуюць, таму што яны падышлі адразу да мяне такія: «Вы затрыманыя». Такая: «Ха-ха, смешна». Ну так, а ну і я там тусавалася, там шмат анархістаў, анархістак затрымвалі, я тусавалася з беларускімі анархісткамі у камеры. Там я пазнаёмілася, напрыклад, з Марфай Рабковай, такі кананічны від знаёмства ў Беларусі. Вось. А потым, калі выходзіла, то пазнаёмілася з Яўгенам Міхасюком, які мне у цягніку з Жодзіна да Менску жорстка заціраў пра задзіночанне беларускіх студэнтаў. Ну так я да іх і далучылася. Окей, то бок атрымліваецца, прывялі цябе анархісты, а потым Міхасюк перавёў лібертарыянство, ці як так? Ну, ён не пра лібертарыянства мне заціраў. Я не ведаю, ці быў ён на той момант лібертарыянцам, у усялякім разе ці асэнсоўваў ён сабе як лібертарыянца. Але, ну, канешне, Міхасюк, я думаю, паўплываў нармальна так на мае погляды. Заўсёды ён такім для мяне, ведаеце, сэнсеем быў у пэўным сэнсе. Легенда, Ну, легенда. Так, трэба яго таксама як-небудзь запрасіць. Ну, добра, а потым, атрымліваецца, ўжо Моладзевы блок калі пачынаўся, то ты ўжо была нейкі час у ЗБС актыўная, так? Так. І, так. І потым ужо затусіла з Лёшам і кампаніяй. Ну, Распавядзі, там, здаецца, у цябе было такое, што, калі я правильно памятаю, ты таксама хацела ісці кандыдаткай, але не зарэгістравалі. Распавядзі, што там адбылося, як там было. Ну, мяне не тое, што не зарэгістравалі. Там была наступная сітуацыя. Яна яшчэ была, ну, такая даволі вясёлая, трагічная, таму што я там пазнаёмілася ў чаціку з адным легендарным у Моладзевым блоку чалавекам, які паўплываў моцна на Моладзевы блок, але я, напэўна, не буду называць яго імя, бо ён усё яшчэ ў Беларусі Та, не трэба. і зараз з намі не падтрымлівае ніякай сувязі, калі што. Але я з ім пазнаёмілася просто ў нейкім чаціку, таму што я там у твиттары была вельмі актыўная, і там мяне дадалі ў чацік у тэлеграме з рознымі твітарскімі, і мы нешта з ім пачалі перапісвацца і, ну, пра беларускую палітыку, канешне ж, таксама перапісваліся. І ён там пачаў мне заціраць, што, ну, Лукашенко дакладна развядзе прэзідэнцкія, парламенцкія выбары, таму што там па календары яны мусілі быць вельмі блізка, і што, ну, ён хутчэй за ўсё раней прызначыць парламенцкія выбары. Ўжо тады ён пачаў казаць пра тое, што, ну, трэба судзіцца з Лукашэнкам, трэба судзіцца з Лукашэнкам, таму што ён, хутчэй за ўсё, перанясе, ну, несправядліва, нелегальна, не по законе, не по праву ніяк, просто, ну, прызначыць нейкую рандомную дату для парламенцкіх выбараў. І так і здарылася. Ён мне, яшчэ некалькім людзям з актывісцкага моладзевага руху насамрэч прапанаваў напісаць такую скаргу на Лукашенко за тое, что, ну, мяне пазбавілі, атрымліваецца, права балатавацца ў парламент, потому что мне яшчэ не паспявала споўніцца 21 год. Я гэта і зрабіла, але на той момант я рабіла гэта так паўананімна, то бок, канешне, скаргу суд я падавала ад свайго імя, але нідзе ў СМІ я не казала, что гэта я. Там яшчэ была смешная сітуацыя, што я працавала ў дзіцячым лагеры на той момант у сабе там на Пружаншчыны, і мне ў пэўны момант тэлефаную маці і кажа: «Ой, а ты бачыла, на Тутбае все навіны пра нейкую дзяўчыну Лізу, якой 20 год, і она падала ў суд на Лукашенко?» Я такая, яна мне же запытваецца: «Ну что, гэта не ты ж, гэта ж не ты?» Такая: «Ахаха, гэта я». Так, ты с таким трошки скандалам, канешне, там скончыла смену і адразу поехала просто ў Менск чакаць нейкага рашэння по гэтай скарзе. Ну, канешне же, мне адмовілі, прычым з як гэта, з тлумачэннем, што я не маю ніякага права аспрэчваць рашэнне прэзідэнта. Я такая: «Вау, класнае тлумачэнне». Цікава. Дык, а То ты просто не поспела тады, тебе не исполнилось 21 год, так? Так, мне не паспеў споўніцца 21 год, і гэта вось так гэта было лета 2019. Ну і там уже пачалі вітаць думкі ва ўсялякіх актывісцкіх моладзевых рухах пра нейкую такую штуку, як тыпу моладзевы блок, і вось мы ўсіх аб'ядналі, атрымліваецца, усіх, у каго былі такія думкі. Там я пазнаёмілася з Лёшам, і гэта Лёша до нас далучыўся, а не я да кампашкі з Лёшам далучылася. І гэта Лёша ніадкуль прыйшоў до нас. Да, реально, они там все один одного ведали, я просто захожу в покой: «Здорово, я Лёва». Что все такое? Файна, файна. Так. Цікаво, цікаво. У нас это, наше коло знайомих, яно такое зв'язане. І всі один одного ведають. Так, давай, Францішек, ты хотел что-то спытать? Так, ну вось глядзі, атрымліваецца, у цябе было 20 год той, які цябе не зарэгістравалі, але кампанія як бы моладзевага блоку ішла, і, наколькі я разумею, моладзевы блок рабіў яе даволі сумесна. У чым была твоя роля, як ты ў гэтым удзельнічала ў той момант? Ой, цікава, у мяне была роля рабіць усё, падаецца, на падхваце просто. То бок я не ведаю, я там не удзельнічала, напэўна, амаль у ніякіх планаваннях ці нешта такое. Мы прыдумывалі разам акцыі, падаецца, разам са Стасам Шашком мы прыдумалі гэтую акцыю пра канапляныя дзяды, напрыклад, даволі вясёлая акцыя. Так, і, ну, па сутнасці гэта такое валантэрства, то бок я там стаяла на мітынгах, на пікетах, размаўляла з людзьмі, збірала подпісы за Яўгена Караулова ў сваім інтэрнаце, падаецца, ці ў сваім былым інтэрнаце, нешта такое. Зараз прыедзе нешта. Так, збірала подпісы, удзельнічала, рабіла гэтыя акцыі. Просто, ну, напэўна, я таким была, не ведаю, карусельшчыкам, потому что я просто хадзіла з адной акцыі на іншую, да кожнага з сяброў, сябролак моладзевага блоку. Напэўна, амаль на кожнай фатаграфіі можна. Я толькі ў Лёшы, атрымліваецца, на акцыі не была. Я тут чамусьці паехала дадому у Пружаны і не змагла трапіць на акцыю, але было весело. Ну так, і не ведаю, мне падаецца, я вось увогуле зразумела адзіную рэч у моладзевым блоке на той момант, што вельмі прышпільна правакаваць, вельмі прышпільна рабіць нешта больш яркае, чым скаргі, размовы з адміністрацыямі, ўсё такое. Ну, і гэта сапраўды было весело, палежаць на дыване перад міністэрствам адукацыі. Ну, калі яшчэ такое можа здарыцца? Это Ну было так, весело, напэўна, пакуль не зараз. садить не пачалі. Ну, слухай, за моладзевы блок, давай так, за моладзевы блок амаль нікога не садзілі. Ну, ўжо пасля, в сэнсе, ўжо. Ну так. Калі Ну ўжо так. пад прэзідэнцкія выбары. І пасля іх. І у які момант у цябе здарыўся вось у гэтым тваім актывізме пераход да лібертарыянства? Бо я так падазраю, што ты не была лібертарыянкай з самага пачатку. І як вось, то бок прыход у палітыку, палітычны актывізм, зразумела, А як сфармаванне менавіта такой вось ідэалагічнай часткі адбывалася? Слухай, ну канешне, у падлеткавым узросце я была сацыялісткай хутчэй, чым лібертарыянкай, чым там, ну просто, ну реально такія у мяне былі погляды. А хто з нас не быў? Да, ну я не ведаю, можа, вы не былі, вось быў. У таго няма сэр, кажуць. Так, ну карацей, але вось я памятаю, што недзе напрыканцы 2019 года мы якраз у Моладзевым блоку праходзілі нейкія тэсты там на вось гэтыя палітычныя каардынаты, і ніхто не мог паверыць, што я там настолькі права эканамічна ці нешта такое. Памятаю, як Евген Карула нешта мне там пытаўся даказаць, што я неправільна запоўніла гэты тэст, потому что, ну, не можа быць такога, што я настолькі права эканамічна. Але ну я просто, можа, не асэнсоўвала сабе менавіта як лібертарыянку, але ну неяк там, не ведаю, ну ведаеце, там Светава паглядзець недзе на ютубчыку, схадзіць на сустрэчу са Светавым, зноў такі. Калі гэта быў, ну, яшчэ не зашквар. Калі гэта было яшчэ не зашквар. Я не ведаю, я не гляжу, дарэчы, яго, ну я просто не ведаю, не сачу за гэтым всем, можа, гэта і сёння не зашквар. Не, не ведаю. Зашквар, зашквар. Ой, ведаеш, расійскія лібертарыянцы, напэўна, зараз самыя зашкварныя на зусім. Жесть. Так, ну. Не, яшчэ амерыканскі есть. Ну так, это, яны могуць. Не, ну я думаю, сярод расійскіх, а ці ёсць сярод расійскіх зараз больш-менш адэкватна? Не, ёсць. Ну, нехта мусіць. Хутчэй за ўсё, таксама. Ну але это не пра Светава гаворка. Ну насамрэч і тады можна было заўважыць у яго некаторыя такія вось дзіўныя рэчы, але просто яны тады не былі на паверхні. А Ну, так. это вайна показала, дзе хто стаіць, вайна показала, хто кім ёсць. Мы про гэта Ну. яшчэ размаўляем, дарэчы, Ліз. Ну, добра. Ну карацей, ну так, я просто не асэнсоўвала, можа, сабе як лібертарыянку вось прям, ну я просто ў пэўны момант, можа, там вось сапраўды да года 2020 я увогуле не думала пра нейкую сваю ідэалагічную прыналежнасць, мне неяк гэта было не вельмі важна. І я добра памятаю, як вось якраз недзе ў жніўні 2020 года я такая, ну уже пасля 9 жніўня, конечно ж, я такая: «Бляха, а чаму вось пасля гэтага ўсяго усе беларусы не лібертарыянцы?» То бок я не магу зразумець, ну то бок такая простая лагічная нейкая цепочка. А як ты зараз адкажаш на это пытанне? Ну я думаю, что як любая даволі радыкальная ідэя, яна людзям не, ну цяжка людзям яе асэнсаваць, можа быць, і людзі сапраўды просто там вельмі часта, я не асуджаю іх за гэта, хочуць спакойна пражыць сваё жыццё, нешта такое. І калі там размова ідзе менавіта пра Беларусь, то каб вось спакойна пражыць сваё жыццё сапраўды менавіта для мяне там трэба дамагчыся пэўнай, не ведаю, прававой базы, так, пэўнай эканамічнай базы, тады я могу сказаць, што я там могу спакойна зараз пражыць сваё жыццё. А шмат каму гэтага не патрэбна, шмат хто можа і ў гэтых умовах існаваць спакойна, калі там падаецца, што калі цябе не чапаюць, ну то цябе не чапаюць, нормально. Ну, можна нават і удзячным быць ураду за то, Ну, что за то, что не чапаюць. Ну і круціць пальцам у віска, навошта гэтыя людзі ўвогуле выходзяць, ты ж можаш там сядзець у сябе дома і жыць сваё жыццё, і ніхто ж табе не перашкаджае, і як класна, что у нас, ну, можна жыць і нармальна весці сваё это жыццё. Ну карацей, такі класічны стакгольмскі сіндром, як кажуць. Ну так, але ну у пэўным сэнсе не толькі такі ну, тыпу стакгольмскі, таму что, ну, сапраўды шмат хто жыве жыццё, шмат хто робіць бізнес у Беларусі там даволі паспяховы. Таму ну у Беларусі Ну, можна жыць это, нармальна. Калі на цябе накірованы ствол, а ты можаш, просто ведаеш правілы гульні, як яго не заўважаць. Так, ну можна і не заўважаць, чаму бы не, можа, не выстреліць, можа, не выстреліць. Ну. Каб было это, як мне падаецца, вось это вось беларуская, так сказать, нацыянальная ідэя — это быць цішэй вады, ніжэй травы, і магчыма, нас ніхто не будзе чапаць. Ну так. Як казаў Лукашенко, наша нацыянальная ідэя ўсё ж таки «чем хуже, тем лучше». Так. Ну, класна, что вось так вось прыйшла да лібертарыянства, ну і потым уже пачала так уже больш цікавіцца, так, наколькі я разумею. І зараз вось ты з'яўляе, як бы можна, ці можна сказаць, что у тебя зараз ідзе развіццё нейкай палітычна апозіцыйнай кар'еры? Ой, я б вельмі хацела менавіта палітычную кар'еру і вельмі хацела б менавіта апозіцыйную кар'еру, але мне падаецца, што у тых умовах, якія я зараз маю, ну, гэта сапраўды такая трошкі сімуляцыя, такая мета-кар'ера. Так, мне падабаецца гэтым займацца час ад часу, час ад часу гэта зашмат часу займае, і мне ўжо тады не падабаецца гэтым займацца, тому что там я не атрымліваю за гэта грошы ці нешта такое. Але я думаю, что гэта карысна. Так, я б хацела ў пэўным сэнсе паўплываць неяк нават зараз на тое, што адбываецца ў Беларусі. Вось, і таму так працягваю гэтым займацца. Ну, дарэчы, калі казаць пра что ты намагаешься вот на штосьці паўплываць у Беларусі, распавядзі нам пра КР. Ну, просто ты заляцела, стала дэпутаткай Каардынацыйнай рады. Так, там у КР недавно было там что там у іх что, ну, зараз мы разумеем, что КР недавно толькі сабраўся і штосьці там пачынаюцца там нейкія это, але вось і тое, что там зараз там агучваецца, что хтосьці стаў кіраўніком там такого там нейкага накірунку, з'явіліся там нейкія там это групкі, пакуль што пра вынікі іх дзейнасці казаць рана. Але у мяне ёсць одна рэч, якая мне абсалютна незразумела. Вось там было у Каардынацыйнай радзе, зараз, секунду, я знайду это, каб дакладна не памыліцца. Я, калі што, не прэс-сакратарка Каардынацыйнай рады. Не, сёння ты прэс-сакратарка Каардынацыйнай рады, потому что ты, так, ты абраная чаліня Каардынацыйнай рады у нас на выпуску, так што я прыйдзецца за ўсіх аддувацца сёння. А яшчэ галоўна не зробіш. Так, за спіс таксама яшчэ спытаем. А пакуль што вось глядзі, там была навіна, што вось тры камісіі вызначана. Першая там камісія, якую там Жэня Караулова узначаліў, наконт там пытанняў статуту. Это зразумела, это трэба рабіць там, потому что вось статут, ну, трэба разумець, як вам трэба працаваць далей. Там 2 гады трэба статут новы разрабляць. Так, далей была там камісія, міжнародная камісія. Но это таксама зразумела, тому что вы там узаемадзейнічаеце з іншымі там гэтымі структурамі, вы хочаце нейкія там рычагі ўплыву мець, это класна. А яшчэ ёсць камісія по адукацыі і навуцы, і мэта яе з'яўляецца, чытаю зараз інстаграму Каардынацыйнай рады: каардынацыя рэалізацыі палітыкі дэмакратычных сіл Беларусі ў сферы адукацыі, навукі і інавацый. Ну і вось пытанне, ну, мне шчыра незразумела, якімі інавацыямі вы збіраецеся займацца ў Каардынацыйнай радзе? Слухай, ну, па-першае, я не ў гэтай камісіі, але у нас там ёсць наша дэлегатка ў гэту камісію ад Маладзёвага наступа. Гэта камісія, ну вось, якімі інавацыямі, ну, добрае пытанне. То бок, ну, я так думаю, што хутчэй за ўсё размова ідзе пра нейкія онлайн платформы, пра нейкія онлайн базы ці нешта такое. Не пісала, можа, такія амбітныя мэты, як інавацыі у камісіі па адукацыі, але, ну, калі яны собираются гэтым займацца, то калі ласка, конечно. Окей, то бок фішка ў тым, как стварыць, так, яшчэ ўзгадывала пра нацыянальны універсітэт, так? Так. І гэта тое, чым Каардынацыйная рада будзе, ну, адзін з накірункаў працы, можна сказаць, так? Слухай, ну, я б не- ну, карацей, просто трэба разумець, што Каардынацыйная рада — гэта не нейкі маналітная арганізацыя, не той, каб ну, у пэўным сэнсе сяброўская арганізацыя. Гэта хутчэй там, можна сказаць, парасонавая арганізацыя, яшчэ больш, ну, я не ведаю, просто панабіралі людзей по объявлению, карацей. Вось таму у пэўным сэнсе там можа займацца хто заўгодна чым заўгодна. Навошта, напрыклад, гэтыя камісіі ствараюцца? Вось якраз каб атрымаць гэты мандат на тое, каб займацца нечым, што табе патрэбна і што табе цікава. Наконт нацыянальнага універсітэту гэтым таксама займаецца, я наколькі ведаю, Аліна Коўшык. Ну, я так разумею, што яны, можа, разам, можа, неяк паасобку нават будуць займацца. І у тым ліку пытаннем гэтага нацыянальнага універсітэта і, можа, там нейкімі праграмамі для даследчыкаў ці для беларускіх выкладчыкаў. Чым сапраўды яны будуць займацца, гэта заўсёды можна толькі па выніку, хутчэй за ўсё, будзе пабачыць. То бок зараз складана сказаць. Наколькі я ведаю, там адно ці два паседжання на дадзены момант гэтай камісіі адбылося, і такія тоже вельмі павольныя, таму что, ну, рознага складу, тэмпераменту, не ведаю, узросту, звычак людзі сабраліся ў такой кампашкі, як камісія па адукацыі. Чуеш, а ўвогуле у гэтай камісіі ёсць нейкія рэсурсы, каб вось гэтую мэту неяк прасоўваць, ці гэта просто трэба дамаўляцца з іншымі краінамі, каб яны там дапамаглі нам пабудаваць гэты нацыянальны універсітэт? Ну, мы падаткі ж не плацім там прота-беларускай дзяржаве, у якой А ты хочаш парламент. паплаціць падаткі прота беларускай дзяржаве? Ну, А хто-небудзь можа плаціць падаткі, можа, палякі плацяць падаткі прота беларускай дзяржаве. Ну, карацей, мне падаецца, не, ну, у камісіі самой няма рэсурсаў, то бок яна можа фандрейзіць так, як, не ведаю, як гэта індашкі робяць, так, пісаць нейкія заяўкі, напэўна. У нас там ёсць нават рэгламент, як гэтай камісіі могуць шукаць такія сродкі, каб гэта было узгоднена з каардынацыйнай рады, напрыклад, каб не было зусім разброду нейкага. Вось. Але, ну, я не думаю, што на нейкім рэсурсам, акрамя як чалавечым, вось гэтым валодае. Але, як мне падаецца, там беларускі досвед паказвае, што вельмі часта вось гэтага чалавечага рэсурсу яго абсалютна дастаткова, каб рабіць нешта вельмі амбіцыйнае. А вось ты кажаш, што гэтая вось камісія — это, ну, не тая частка, якой ты займаешся ў каардынацыйнай радзе. А распавядзі, чым ты займаешся ў каардынацыйнай радзе, якая там твоя роля, якія твае там планы асабістыя? Так, ну, я зараз у працэсе стварэння камісіі па студэнцтву і моладзі, якую збіраюся ўзначаліць. Я думаю, что так, я вельмі завязаная на моладзевай тэматыцы, як вы можете зразумець. І для мяне гэта сапраўды важна, балюча і все такое, тому что моладзі у нас так малавата у Беларусі, яна яшчэ і з'язджае, яшчэ яна і губляецца там у вось там польскай, літоўскай, іншых прасторах. У Беларусі увогуле незразумела, што рабіць, як. Таму так, я думаю, што трэба нешта зрабіць, гэту камісію. Мы вось, напрыклад, без гэтай камісіі ўжо напісалі зварот у міністэрства адукацыі Польшчы, таму што тут не прымаюць чамусьці ў гэтым годзе беларусаў ва універсітэты без сертыфікатаў ЦТ или ці С, што абсалютна для мяне незразумела. Там усялякія пачалі працэдуры сенацкай інтэрвенцыі, чакаем нейкіх вынікаў. Ну, такая трошки пакуль павольная праца. Галоўны, не ведаю, фан каардынацыйнай рады ці галоўнае, чым я зараз займаюся, гэта, ну, напэўна, хаджу вось на гэтыя паседжанні, праводжу шмат часу ў чытанні чаціку каардынацыйнай рады і, можа, ў нейкіх перамовах час ад часу, калі трэба прыняць нейкія важныя рашэнні. Але, ну, праз тое, што у нас ёсць, ну, не у нас, маю на увазе каардынацыйнай рады, ёсць большасць у каардынацыйнай радзе такая даволі значная, якая яшчэ, ну, я здзівілася, але даволі маналітная ў пэўным сэнсе, то вельмі цяжка прасоўваць нейкія свае ініцыятывы без узгоднення з гэтай большасцю, без узгоднення з меншасцю, каб не накідалі лайна на вентылятар, гэтак далей. Таму, ну, і «Моладзевы наступ» не далучаўся ні да якіх блокаў кааліцый. Чаму? А чаму? Таму что, ну, няма, мы вырашылі, што ў гэтым няма сэнсу, асабліва па досведзе працы ў папярэдняй каардынацыйнай радзе. То бок, ну, няма ніякага сэнсу насамрэч быць у нейкай сталай кааліцыі, ўсё роўна кожнае рашэнне праходзіць пэўнай стадіі дамоўленасцяў, согласаванняў, узгадненняў. Таму, ну, то бок мы ўсё роўна робім гэтыя ўсе стадіі, праходзім, таму незразумела, навошта нам яшчэ і нейкую кааліцыю уступаць, падпісваць нейкія пагадненні, дзе мы там пагаджаемся, напрыклад, галасаваць так-то, так-то па пэўнай колькасці пунктаў з незразумелымі для нас плюсамі. І мы, ну, так вырашылі, што вось калі мы будзем кожны раз дамаўляцца, так, гэта будзе патрабаваць нашмат больш высілкаў, але для сябе, там для нашай праграмы, напрыклад, мы здабудзем нашмат больш. І, ну, мне падаецца, што зараз гэта так і атрымліваецца насамрэч, пакуль, ва ўсялякім разе. Ну ясна. Вось глядзі, пра мінулую каардынацыйную раду, калі вось зараз пачалось, былі выбары ўсю гэтую каардынацыйную раду, якія там ужо былі выбары ў той час, як мінулую это было там нейкае неабранае прадстаўніцтва, то пра мінулую каардынацыйную раду не шмат хто чуў, можна так сказаць, не шмат хто разумеў, чым яна займаецца, і шмат у чым таму менш людзей прагаласавала на выбарах у гэтую каардынацыйную раду, потому что у людзей было так даволі вялікі скептыцызм. Но асноўнае пытанне было так фактычна, што вось гэтыя людзі, якія там сядзяць, і невядома, што яны робяць і як нам, ці нам гэта добра, ці нам это дрэнна. Твой прагноз: калі скончыцца тэрмін дзеяння гэтай каардынацыйнай рады, ці людзі будуць думаць дакладна так же? І як вашу працу ацэняць? Ось як ты ўжо бачыш, які ёсць складнік зараз этой каардынацыйнай рады, якія там ёсць людзі, якія размеркаванне сіл і ўсё такое, як гэта будзе ацэнена, ці будзе это ацэнена по-іншаму по выніку? Як увогуле можна гэта ацаніць? Ну, я думаю, што саму каардынацыйную раду як інстытут так цяжка ацэньваць. Напэўна, я б ацэньвала там кожны асобны спіс, напрыклад, па выкананню ці невыкананню той праграмы, якая была перад галасаваннем паказана людзям, так сказать, за што людзі галасавалі. Я думаю, что спадзяюся, насамрэч спадзяюся, что просто адбудзецца пэўнае расчараванне у некаторых людзях, і гэта, конечно же, згуляе на руку маладзевому наступу. А якіх людзях? Там, ну, ёсць у нас там розныя кампашкі людзей, якія, не ведаю, вельмі шмат пішуць у чатах, вельмі шмат пра што кажуць тыпу правільных рэчаў, але ніколі не бяруць на сабе нейкай адказнасці, не прыслухоўваюцца да меркаванняў іншых і гэтак далей. Ну вось, дарэчы, просто вось папярэдняя каардынацыйная рада, праз тое, што яна была там сабрана з эндашнікаў, там былі срачы, там, ну, вельмі часта было цяжка працаваць, але, ну, вось адчувалася гэтая парламенцкая ў пэўным сэнсе, было нейкае вось гэта парламенцкае адчуванне, што ў цябе ёсць там час нешта сказаць, цябе выслухаюць, будзе нармальная камунікацыя, каб размаўляць менавіта там пра праблему нейкую ці пра нейкі падыход канкрэтны. У гэтай каардынацыйнай радзе пакуль у меня такога адчування няма. Есть такое адчуванне трошкі украінскай палітыкі, калі там просто нехта крычыць галасней, і таму ён правы, ці ў кагосьці лепш тыкток, таму ён правы, нехта зняў 10 відосаў, а нехта ніводнага, і таму ён правы. Карацей, А ты, дарэчы, даволі шмат відосаў здымала, так, наколькі разумею, на канале моладзевага блоку? Ну так. Так што тебе там было. моцны голас павінен быць у вашых чаціках. Ну вось такія яны былі, як гэта, задроцкія, не ведаю, як по мне, але мне просто самой такі контент падабаецца, таму я такі і піліла. Вось, але, ну, не там, не ведаю, калі вы глядзелі дэбаты на Белсаце, напрыклад, перад самімі выбарамі, ну, я просто тое там, напрыклад, як Павел Латушка сабе ставіў, так, ну, мне гэта просто не зразумела, і я не разумею, чым канкрэтна там ганарыцца, калі ты, я вось запісаў сёння 10 відосаў, звізіраваў 10 дакументаў і схадзіў на тры сустрэчы, а вы вось што сёння зрабілі? Ну окей, 10 відосаў, клас, я зняла три кружочки ў тэлеграм, не ведаю. Ну карацей, як мы можем вось гэтыя высілкі просто вымяраць нейкай інфлюенсерскай штукай? Я просто так, я ў нейкім базавым просто яшчэ не нейкіх базавых рэчах не пагаджаюся, напрыклад, з Паўлам Латушкам, з падыходамі. Таму мне такое трыгер, калі я думаю пра каардынацыйную раду і пра тое, што ёсць там каманда Паўла Латушкі ў каардынацыйнай радзе, мне адразу цяжка становіцца жыць. Але яго Карацей, стратэгіі ты ж працуюць, спадзяешся? Правильно, ну ён же, Латушка ж, ён я, ну, наколькі правильно памятаю, яго спіс больш за всех сабраў тады галасоў. Так, ну, ён харызматык, мне падаецца, что тут уже нельга гэтага адмаўляць, конечно же. Ну і ён робіць рэчы, пра яго шмат пішуць у СМІ, ён добра умее размаўляць таким добра пастаўленым голасам, вось так рукой махаць ён умее, такі высокі мужчына з велічэзнымі руками, просто ну что? Ну Наступны што, прэзідэнт не Беларусі, як думаеш? Я спадзяюся, што не будзе у нас больш ніякага наступнага прэзідэнта. Можа, прэм'ер-міністр. Ну, можа, прэм'ер-міністр, так, анкап было б класна. Анкап было б класна, але ці перажывем мы такое, не ведаю. Дык калі ты кажаш пра людзей, у якіх ты спадзяешся, што людзі расчаруюцца, ты кажаш пра Павла Латушку, я правильно зразумеў? Ну, тым ліку, потому что, падаецца, вось гэтая сітуацыя, ну, блин, я зараз раскажу, это просто нават смешна гучыць, калі я про гэта думаю, але тая сітуацыя з адменай статута, калі яны адразу прыходзяць у каардынацыйную раду і адразу ставяць на галасаванне пытанне об адмене статута, ну, тыпу, вау, что хто так увогуле робіць? Гэта, ну, гэта просто ненармальна. Тыпу, я просто, ну, я не представляю, калі нехта прыходзіць у парламент і адразу пачынаецца нейкае галасаванне ці збор подпісаў за отмену парламента. Так, адмену канстытуцыі, тыпу, ці нешта такое, адмену рэгламента працы. Вау, гэта вау. А я думаю, хутчэй за ўсё так і будзе ў беларускім незалежным парламенце, тому што ж было дзе пытанне вяртання старой канстытуцыі, так, і это хутчэй за ўсё будзе пытанне адно з першых. Ці прыняцця канстытуцыі Лябедзькі адной. Ну, ці прыняцця канстытуцыі Лябедзькі, але ў любым выпадку якраз, ну, падабенства можна адчуць. Ну, а я не думаю, что просто гэта вось, ну, я думаю, что гэта ненармальна, калі мы адменім канстытуцыю аднім днём. Так, ну, мы прымем у пэўным сэнсе новую канстытуцыю ці дапрацуем тое, што маем, ну, хутчэй за ўсё прымем нейкую новую, але гэта не адбудзецца так, что мы прыходзім, адмяняем канстытуцыю, сидим год без канстытуцыі, пакуль у нас пішацца новая, і, ну, нешта думаем, як жыць нам. Ну, я думаю, что так не будзе. Гэта было б цяжка уявіць нейкую прававую сітуацыю ў такім выпадку просто. Ну, это так. А ось глядзі, Окей, каардынацыйная рада, паглядзім, што там як будзе, ці расчаруюцца там людзі ў Латушцы, ці паверыць больш у моладзевы наступ, ці яшчэ у каго-небудзь. Вяртаемся яшчэ да пытанняў, калі былі гэтыя выбары, вось выйшлі там гэтым блокам, вось ты казала там у Еўрарадзе, што вы праграму прымалі ледзь не адзінагалосна. Так, ці у вас ёсць вось такая вось адзінагалоснасць увогуле, ну, ці па ўсіх пытаннях вы настолькі падобныя? І я зараз так намекаю на гендерныя квоты. Не настолькі адзінагалосная, просто, ну, я, напрыклад, супраць гендерных квотаў, і калі вось у мінулай каардынацыйнай радзе, у нас же у моладзевым наступе заўсёды была вось гэтая ратацыя, то бок там лідарства змяняецца, і калі я была лідаркай фракцыі, то якраз адбывалася абмеркаванне сістэмы выбараў, па якой мусіла адбывацца гэта галасаванне, і калі там паглядзець усе мае публічныя выступы на гэты конт, я заўсёды кажу, што, ну, ніякіх гендерных квотаў, тыпу, што. Але так атрымалася, што на той момант фракцыя прыняла, ну, рашэнне такое, што мы будзем прасоўваць гендерныя квоты, і з таго моманту я не была лідаркай фракцыі, потому что я разумела, што мне будзе цяжка за гэта адвакатаваць. Але у пэўным сэнсе я яшчэ, як я казала, жорсткая нонканфармістка ў шмат якіх рэчах. Таму калі я бачыла, як шмат каго бомбіць просто натуральна з гендерных квотаў, яшчэ і з тых людзей, з якімі ў мяне былі нейкія спрэчкі па шмат якіх іншых пытаннях, то я такая: «Ну, давайте паспрабуем, давайте паглядзім, што з гэтага атрымаецца». Ну і я, ну, насамрэч я не шкаду, што адбыліся гэтыя гендерныя квоты. Там я калі глядзела на спісы выбарчыя у каардынацыйную раду, я такая: «Вау, что такое было мажліва, каб у хрысціянскіх дэмакратаў шла Роза Турарбекова на першым месцы, там яшчэ з нейкімі жанчынамі». Хрысціянскія дэмакраты, ёшкин кот, як класна недзе знайшлі жанчын. Вось гэта. Так, да. А што, у іх жанчын не было, хрысціянскіх дэмакратаў? Ну, здаецца, ну, Вольга Кавалькова, наш хрысціянскіх дэмакратаў выйшла. Так, але у папярэднім скліканні, дарэчы, Вольгі Кавальковай же была свая фракцыя, і она якраз была амаль поўнасцю жаночая. Вось Віталя Рымашэўскага была свая фракцыя «Наша справа», яна была амаль поўнасцю мужчынская, што дзіўна трошки. Так. Ну, але калі казаць пра ўжо ўсе гэтыя гендерныя квоты і пытанне ўсе тых вось гендернага прадстаўніцтва ў палітыцы, лібертарыянства, калі я гляжу на лібертарыянцаў, то я ў асноўным бачу хлапцоў. Ці ў цябе ёсць такое ж самае ўражанне, ці гэта ў мяне вока замыленае? Не, конечно, весь беларускі, не беларускі, мне падаецца, сусветны лібертарыянскі рух, ён Мужчынскі, тыпу, ёсць вось гэтыя такія жаночыя лібертарыянскія рухі тыпу Лола і все такое. Але мне, тыпу, мне у пэўным сэнсе падабаецца такая канцэпцыя трошкі сепарацыі, потому что жанчына там, ім прасцей неяк паднабрацца ўпэўнасці ў самой сабе і потым выходзіць у гэты вялікі свет. Але я вось не праходзіла праз такі шлях, нешта так атрымалася, што вось асабліва калі прыйшла маладзевы блок, у нас там неяк увогуле дзяўчат было не шмат, і хлопцы яшчэ вельмі часта былі такія таксічна маскулінныя, хоць і ніколі ў гэтым не прызнаваліся. Я неяк звыклася у гэтым існаваць, яшчэ і з Пружан, таму, ну, тыпу, у мяне такі характар. Што, у Пружан няма дзяўчат? Не, дзяўчаты то ёсць, але, ну, я, ведаеце, такі кансерватыўны гарадок, дзе там заўсёды кажуць у школе дзяўчатам: «Не высоўваецеся» і ўсё такое. Ну, неяк так атрымалася. Ну, у меня ўвогуле такі заўсёды трошкі, не ведаю, як так атрымалася, сапраўды, але мужчынскі вакол мяне, ну, шмат сяброў мужчын было. Я звыклася вось спаборнічаць неяк у нейкім сэнсе. Таму мне нармальна, але не заўсёды, не заўсёды. Вельмі часта у лібертарыянскім, не лібертарыянскім руху ты там прям бачыш, як ты кажаш тое самае і да цябе не прыслухоўваецца толькі таму, што ты жанчына, і потым нейкі мужчына паўтарае тое самае, і все-таки: «Ого, вось ты разумны мужик, класна сказаў». Ці, ну, там просто таму, что ты жанчына, і калі у тебя нейкія эмоцыі выскакиваюць, там кажаш, что ты гістарычка ці нешта такое, а калі мужчына нейкай эмоцыі проявляе, то, ну, вось мужик поставил на месца. Ну, карацей, бачна вось гэтае рознае стаўленне, не заўсёды ў гэтым комфортна існаваць, але патрошкі змагаемся і адваёўваем прастору. Была б вельмі ўдзячна ўсім дзяўчынам, калі б яны далучыліся да гэтага змагання. Ну, добра, а гэта наколькі это частка менавіта вось, наколькі гэты складнік, на твой погляд, адпавядае за такую малую адсоткава колькасць дзяўчат у лібертарыянскім менавіта руху? Ці лібертарыянцы больш таксічна маскулінныя, чым хтосьці іншы, ці не? Чаму так атрымліваецца, што ў лібертарыянскім руху ты ў асноўным бачыш хлапцоў, у той час як сярод там сацыялістаў, напрыклад, ёсць даволі шмат жанчын, так і сярод іншых прадстаўнікоў? Ці, ну, ці ёсць у гэтым нейкая логіка, ці ёсць нешта, на што нам варта звярнуць увагу, каб прыцягнуць больш? Ці варта лібертарыянцам займацца такой вось нейкай унутранай гендернай палітыкай, можна сказаць? Ну, мне падаецца, што вось менавіта з лібертарыянцамі, тое, з чаго мы там пачыналі размову пра расійскае лібертарыянства ці ўвогуле пра амерыканскае лібертарыянства, ёсць проста вельмі шмат вельмі дзіўных прадстаўнікоў лібертарыянства з вельмі дзіўнымі, на мой погляд, поглядамі, то бок такімі радыкальнымі, на мой погляд, зусім не лібертарыянскімі, але окей, калі нехта гэта называе лібертарыянствам, добра, кансерватыўнымі ў шмат у чым. І я думаю, что так жанчынам, асабліва вось такім прагрэсівісцкім, вельмі цяжка сабе ў гэтым знаходзіць. Ну і да таго ж лібертарыянства — гэта даволі індывідуалісцкі даволі рух. Ну, Так, калі мы даволі, на кажам ўсе 100. Так. Ну, просто калі параўноўваць з тымі же сацыялістамі, так, ну, просто дзве абсалютна розныя ідэі у нейкім базісе, так, і сацыялісты, канешне ж, вакол таких кумуляторных, кумулятыўных нейкіх дзеянняў вельмі часта збіраюцца, і ў гэтым адчуваецца нашмат больш падтрымкі, ты сапраўды прыходзіш у нейкае кам'юніці тыпу з вельмі падобнымі поглядамі. Яшчэ і такая ў іх ёсць звычка, ведаеце, вось гэтага такого вельмі тыпу акуратнай размовы, акуратнага стасавання. Не ведаю, мне такое не вельмі падабаецца, але я ведаю, што шмат Што ты маеш каму на такое ўвазе? патрэбна. Ну, вось гэта такое не гвалтоўная камунікацыя, ніякіх там жарцікаў, ніякіх там Таксічных мемаў. Так, таксічных мемаў, вось гэта запытваць заўсёды пра твае pronouns, так, ну, тыпу, я просто не вельмі такое А ты разумею. запытваеш? А ты запытваеш? Я не запытваю, але калі мне нехта кажа, што трэба звяртацца вось так, ну, я звяртаюся вось так, мне не цяжка. То бок звычайна ты так загадзя это предугадываешь гендер человека, с которым размаўляешь. Ну, атрымліваецца, что так. Вось вы мне таксама не запыталіся. Так. Я у вас, дарэчы, таксама. Я калі што, яна, ёй. Ну, это трэба яшчэ падумаць, это трэба яшчэ прикинуть, а якія варыянты там ёсць, паглядзець это, Ну, можна ходят чуткі, што варыянты ў бясконцае мноства. Конечно, можете звяртацца да мяне толькі як свет душы маёй дадзенага моманту. Як прэзідэнт Беларусі. Так, галоўная лібертарыянка, ну, як захочаце, вось такі варыянт. Блин, дарэчы, насправдзе клёва, што Ліза лібертарыянка. Я просто насправдзе яшчэ некалькі месяцаў таму не ведаў, што ты лібертарыянка. Ага, і таму не запрашаў мяне ў падкаст, правильно? Да, мне просто Францішек кажа: «А чаму мы не запрашаем Лізу?» Я такой: «Она лібертарыянка?» Он такой: «Ну так». Я такой: «Блин, мы уже усіх запрасілі, каго можна, здаецца, а вось Лізу не запрасілі». І я вельмі згодзен з табою думкі, что реально лібертарыянцы вельмі шмат таких правых кансерватараў, і гэта просто адштоўхвае жанчын. І я думаю, что у нас ёсць яшчэ вялікая база электаральная, это жанчына, над якой трэба працаваць. І вот добра, что з'яўляюцца такія людзі, як ты ж, і якія могуць якраз таки паказваць прыкладам, что лібертарыянцы — это не заўсёды правыя чувакі там ну, як ты там ведаеце, бываюць. Таму вось так. Не левые, не правые, а свободные. Да. Ну і так, вось глядзі, вось ты лібертарыянка па сваіх поглядах, так, мы з табой бачымся перыядычна, перасякаемся на нейкіх лібертарыянскіх івентах. А ці мае гэта ўплыў на твою вось эту вось дзейнасць у каардынацыйнай радзе, у моладзевым наступе? Дарэчы, мы зусім яшчэ не паразмаўлялі, яшчэ вернемся да моладзевага савету рада. Ось ці твоя лібертарыянскасць неяк праяўляецца ў гэтых сітуацыях, ці твоя праца ідзе больш на конт такіх агульных рэчаў, з якімі згодныя ўсе апазіцыйна накіраваныя беларусы, там антыдыктатурныя, там усякія рэчы? Інакш кажучы, па тваёй палітычнай дзейнасці ці можна здагадацца аб тваёй палітычнай арыентацыі? Ну вось, напэўна, цяжка, то бок я не займаюся нейкімі там, асабліва каардынацыйнай радзе, нейкімі пропаведзямі пра лібертарыянства, пра свабоду ці нешта такое, то бок гэта нейкія проста рэчы працэдурныя, тое, як увогуле веду справы, то бок нават калі я там лідарка фракцыі, то я там заўсёды раюся з усёй фракцыяй ці там з усім спісам, тому што мы падтрымліваем камунікацыю з тымі, хто не прыйшоў, як там прагаласаваць па тым ці іншым пытанні, ці калі ідуць нейкія спрэчкі, ну, такія канцэптуальныя, асабліва вось пакуль не было такіх, але вось у папярэдняй каардынацыйнай радзе шмат такіх было вельмі канцэптуальных спрэчак по тыпу там парушэнне законаў ці парушэнне правоў, калі была вельмі вялікі срач, напрыклад, пра Ізраіль і Палестыну, канешне ж, і калі людзі нейкія базавыя маральныя рэчы, не ведаю, перакладваюць на палітыку, свае нейкія погляды, карацей, маральныя перакладваюць на то, як трэба прыймаць рашэнне. Ну так, карацей, я не думаю, што можна прям заўважыць, што я лібертарыянка, калі не ўступаць са мною у непасрэдную камунікацыю, але я думаю, вельмі часта можна вось за бліжэйшыя 2 гады будзе заўважыць, як я просто пішу на нейкія рэчы ў нейкіх рэчах у каардынацыйнай радзе: «Блин, а чаму вам не ўсё роўна на гэта?» ці там: «А чаму вы там так думаеце?» Таму што сапраўды нейкія заўсёды спрэчкі ідуць пра нейкія рэчы канцэптуальна, дзе мы не дамовімся, альбо ну, тыпу, просто тыпу, чаму нельга пераходзіць. Была спрэчка, ці парушаюць чальцы каардынацыйнай рады закон. Я сказала, что, ну, конечно же, я парушаю закон, напрыклад, пераходжу на чырвонае святло. На что мне сказали, что тыпу, ну все, иди ў паліцыю здавайся. Такая: «Ёшкин кот», побежала. Так, яшчэ у тебя тут написано про то, як дзяды палілі ззаду. Я подазраю, што паленне таксама можа быць мець месца это. Не ведаю. А вось глядзі, вось ты кажаш, што па табе так, па тваей дзейнасці там у каардынацыйнай радзе это не заўважна. А ўвогуле ў каардынацыйнай радзе ці заўважны нейкі ідэалагічны накірунак не сярод там ці можна сказаць, што каардынацыйнай рады, дзе ёсць нейкія там лібертарыянцы, ёсць нейкія сацыялісты, ёсць нейкія там правыя кансерватары ці там хто-небудзь яшчэ, хто свае палітычныя, менавіта палітычную арыентацыю якіх можна заўважыць па іх дзейнасці, ці толькі лібертарыянцы сядзяць ціха пра свае погляды? Вось так. Не, я думаю, что, ну, у нас просто не існуе вось гэтага права-лева, ёсць толькі верх і ніз, так што ёсць аўтарытарныя больш людзі і менш і больш лібертарныя людзі. У гэтым сэнсе так, ёсць дыхтамія, яна даволі бачная. А вось наконт там нейкіх ўжо там больш эканамічных пытанняў, ну і спрэчак амаль няма, тому что, ну, вось на гэта мы дакладна ніяк не можам паўплываць. Таму так, толькі розніцы ў падыходах вельмі часта заўважныя. Я думаю, што з гэтага у будучыні сфармуюцца, можа быць, нейкія больш выразныя палітычныя плыні, так, тыя, якія мы зараз ведаем, але, ну, далёка не факт. То бок можа, яно так і застанецца, што у нас будзе вось гэтае супрацьстаянне аўтарытарных і лібертарных поглядаў. А моладзевы наступ лібертарны ці аўтарытарны? Вельмі лібертарны. То бок у нас Яўген Караулаў, калі вы, не ведаю, глядзелі канферэнцыю «Новай Беларусь» ці не, ён нават сказаў просто са сцэны, что там нехта запытваўся пра нейкія там кааліцыі, все такое, Яўген Караулаў сказаў са сцэны, что дык мы анархісты, нам тыпу ўсё роўна на все гэтыя спрэчкі. Ну, мы лібертарныя, але, ну, няма ніякага там дакладнага права і левы, тому что у нас ёсць як вельмі правыя людзі ў эканамічным плане, так і вельмі левыя там. Хто у вас вельмі левы, калі не секрэт? Сакрэт. Я просто не ведаю, ці можна казаць насамрэч. А калі вот размаўляць пра стаўленне да РФ, напрыклад, у вас у моладзевым наступе дыхатамія ёсць ці все плюс-мінуса? Ну, конечно, у нас же ёсць Яўген Караулаў. Ну, карацей, блин, я ведаю, да чаго вы клоніце. Я просто глядзеў адныя дэбаты. А ты глядзеў выпуск «Мне таксама не падабаецца»? Да, я про гэта і кажу, да. Так, не, няма у нас нейкага адзінага меркавання, не тое каб мы вельмі часта гэта абмяркоўваем, все такое. Калі вы хочаце менавіта пра гэта паразмаўляць, то я просто скажу, что у будучай Беларусі будзе вельмі дрэнная эканоміка і нам нельга нешта штурхоўваць. А можна неяк больш канкрэтна, бо зараз неяк у нас усё это гучала пра гэта тое. Да, ладно, давай. Мне здаецца, наши слухачы могуць вельмі заблытацца, аб чым увогуле размова. Там на канале «Мне это не нравится» был выпуск, где Лиза была на адным баку з вялікім рускім філосафам Иваном Краўцовым, і яны супроць Вусава спрачались, як трэба ставіцца да Расіі, як трэба ў будучы з ёй супрацоўнічаць, і там, насколькі памятаю, яшчэ ці трэба зараз з расійскай пазіцыяй супрацоўнічаць у тым ліку. Вось, і Ліза не так моцна, але вось Краўцоў, ён стаяў на такіх даволі прарасійскіх пазіцыях, якая мяне, як вот чалавека, які там жыве ва Ўкраіне і зараз супраць усяго расійскага заўзяе, мне она была вельмі непрыемная. І я по твиттеру бачыў, что вось, ну, я калі там пісаў, что вось можна бы галасаваць за моладзевы наступ, мне пісалі: «Так гэта ж той спіс, дзе Краўцоў, не будзем мы за яго галасаваць». І вось, ну, як так выйшла, Ліза? Ты ж таксама жыла ў Кіеве. Я думаю, зараз думка даволі непапулярная, што трэба ўвогуле неяк супрацоўнічаць з Расіяй. Ну, глядзі, па-першае, ніхто не кажа пра зараз, і мы там у праграме не казалі пра зараз, мы хутчэй казалі вось пра такую трошкі далей будучыню. Я ведаю, што думка непапулярная, ну, альбо папулярная просто, як гэта, не в агрэсіўным мейнстрыме, асабліва не ў твітарскім мейнстрыме, так. Твітарскі мейнстрым, ён трошкі можа вельмі, вельмі моцна адрознівацца ад таго, што сапраўды там можа паказваць нейкія сацыялагічныя пытанкі ці нешта такое. Калі казаць пра, напрыклад, супрацоўніцтва з расійскай апазіцыі, то там вось гэтыя апошнія ўсе штукі з вызваленнем палітвязняў, мне падаецца, вельмі добра паказалі, чаму б. Нам было б недрэнна з імі супрацоўнічаць, таму што яны нашмат больш эфектыўней, як па мне. То бок калі яны змаглі вызваліць сваіх палітвязняў, можа, калі б мы падмазаліся альбо б калі б мы рабілі так, як яны гэта робяць, калі б мы абмяняліся з імі досведам, Так то можа, мы не рабілі, ну. Слухай, ну як нічога? Хадзілі, абівалі парогі і казалі: «Вызваліце Карамурзу». Тыпу, хадзілі просто, ну, днями і вызвалялі. Ага. То здаецца ж, там им просто Госдеп спустил, так и сказали: «Напишите список, кого трэба вось зараз выпустить», и все, и написали. А ось каб з імі дамаўляліся, то, может быть, яны б туды беларусаў. Можа, ну, наших, ну, можа. Не, ну, слухайте, я не я гуманістка і вельмі веру ў людзей просто, і мне падаецца, што вось такія персанальныя стасункі могуць шмат чаго вырашыць. Ну, я тыпу разумею, чаму мы зараз з імі не супрацоўнічаем. Я б таксама, напэўна, там з мейнстрымам не супрацоўнічала расійскай апазіцыі, можа быть, таму што сапраўды вельмі часта такія дзіўныя погляды наконт Украіны і наконт Беларусі. Але я ўпэўнена, што там ёсць людзі, з якімі можна паразмаўляць хоць бы. Не, ёсць, правда, там ёсць сярод апазіцыі ёсць нармальныя чувакі, але просто іх думкі не мейнстрімныя, мне здаецца. Ну, карацей, так. І, ну, а наконт супрацоўніцтва з Расеяй, я просто калі думаю вось там пра змены ў Беларусі, так, калі мы ўжо прыходзім да нейкай дэмакратычнай Беларусі, дзе у нас сапраўды ёсць магчымасць выстройваць нейкія эканамічныя стасункі з іншымі краінамі нармальна, калі у нас ёсць нармальная сістэма ці магчымасць хоць бы будаваць нармальную сістэму з вось гэтымі сістэму сдержек, противовесаў, то, ну, давайте, чаму мы адмаўляемся ад агромнага, велічэзнага, буйнога капіталу, менавіта грашовага? Так, нам патрэбны будуць інвестыцыі, так, і мы можем браць іх як з Еўрапейскага звязу, так і з Расеі. Тут пытанне вось якраз таки толькі ў гэтай прававой сістэме, каб, ну, не было нейкіх значных перабольшванняў там бок Расеі ці ў бок Еўрапейскага звязу. Я думаю, что нам будуць вельмі патрэбны інвестыцыі, незалежна ад якога боку. Плюс калі А інвестыцыі ад пуцінскіх алігархаў, інвестыцыі ад пуцінскіх алігархаў у Беларусі? Слухай, ну, інвестыцыі хоць, блин, пуцінскія алігархі. Ну а хто пуцінскія алігархі? Давай подумаем. То бок тыя, хто зараз дапамагаюць Пуціну утрымліваць уладу, ты іх маеш на увазе, правильно? Напрыклад, так. Ну, яны, хутчэй за ўсё, калі будуць уже змены нейкія ў Беларусі, яны, хутчэй за ўсё, таксама уже будуць недзе не тут. Я думаю, што яны не будуць здольныя рабіць нейкія інвестыцыі. Не, ну плюс, чаму? Плюс настолькі шмат рэсурсаў, што мне вельмі цяжка ўявіць сабе, калі гэтыя людзі не трапяць за краты, як яны згубяць свае багацці. Так, смотри, глядзі, багацце яны могуць не згубіць, але, ну, іх пашпарты там Брытаніі, Кіпра. Як ты адрознеш гэты інвестыцыі ад інвестыцыі з боку еўрапейскіх грамадзян, калі яно праводзіцца там праз нейкую фірму? Карацей, конечно, грошы пахнуць, усё такое, мы не можем браць грошы ад усіх падряд, і трэба неяк праводзіць нейкі чэк, адкуль гэтыя грошы бяруцца. Гэта заўсёды. Так, мы размаўлялі пра ці можна браць грошы ад расійскіх алігархаў, але Зіна пазіцыя, што калі яны захочуць занесці грошаў, то яны іх занесуць. Так, вот. Яны іх занесуць. Трэба правяраць, адкуль ідуць інвестыцыі, трэба правяраць, як гэтыя грошы, адкуль яны былі ўзятыя. Так звычайна робіцца, наколькі я ведаю. Чуеш, ну, у тебя уже супрацьлежная пазіцыя атрымліваецца. Ну, тобто там Чаму? з Краўцовым вы такія, блин, с Рашай надо, трэба, ну, больш ён, конечно, но у вас агульная пазіцыя, што с Россией трэба будзе супрацоўнічаць. А зараз ты Ну, кажаш, што трэба. Россию трэба кантраляваць. Гэта ж, ну, Не, так кантраляваць не любыя сяброўская пазіцыя. Бляха, зараз і гэты камера сядзе. Трэба кантраляваць у любым выпадку. У тым сэнсе, што, ну, любыя інвестыцыі кантралююцца. Ці прыйдзецца нам вось гэтай суседам, які просто велічэзны, находзіцца недзе на ўсходзе, неяк узаемадзейнічаць? Ну, бляха, канешне, прыйдзецца. Ну, ты нікуды ад гэтага не В дзенешся. Еўразвяз? Што, Еўразвяз не супрацоўнічаў з Расеяй ніколі? Ну, супрацоўнічае, но але ён не залежыць на 80% ад эканомікі Расіі, як Беларусь. Ну, раней мы, тыпу, там вагаліся і не залежалі на 80, залежалі на 60, там на 50, можа, нават і не пэўны момант. Але Калі у нас будзе нармальны дасяг там да еўрапейскіх рынкаў без усіх гэтых праблемаў, не ведаю, з растаможкай, с падаткамі, ўсё такое, то, ну, конечно, все будзе нормально. Ну, у нас будзе, мы хутчэй за ўсё будзем нашмат больш гандляваць з Еўропай, просто тому что яна збольшага бліжэй для большай часткі Беларусі, так, ну, того там увесь поўдзень, захад і нават трошачки поўнач, гэта ўсё, ну, тыпу, вобласці, якія мяжуюць з Еўразвязам, а не з Расеяй. Нам прасцей будзе гандляваць з Расеяй, з Еўразвязам. Пытанне толькі ў тым, што мы не можам просто забыць, што існуе Расея. Это просто немагчыма, і казаць, што давайте вырыем роў, ну, гэта абсалютна ну, немагчыма, просто немагчыма вырыць роў з Расеяй. Ну, немагчыма, і гэтага не будзе. Ладно, Это давай мяне такое зараз пытанне. мой унутраны лібертарыянец трохі так, унутраны і знешні таксама, магчыма, скукожыўся на моманце, што ўсе інвестыцыі павінны быць кантраляваныя. Не, ну яны не павінны, слухай, яны не павінны, але, на жаль, мы будзем жыць у дзяржаве, а не пры анкапе. Я вельмі шкада, вельмі шкада. Вось, Лёша, я тут насамрэч не зусім разумею, а якая тут твоя пазіцыя? Моя пазіцыя, што трэба прыгаць у Еўразвяз, стрыбаць у НАТО, галоўнае, вось. І там уже Расія нам нічога не зробіць. Таму што вось памылку быць нейтральным і дзесьці пасярэдзіне зрабіла Беларусь у 90-х, зрабіла Украіну ў 90-х, і паглядзіце, в якой дупе мы зараз. А ёсць прыклады балтыйскіх краін, якія там взяли, адразу потрапілі у все гэтыя захадныя структуры і жывуць сабе зараз, плююць у потолок. Але гэта ў пэўным сэнсе пытанне палітычнага мейнстрыму на той момант. То бок у балтыйскіх краінах быў мейнстрым, што, тыпу, там у Савецкім Звязе дрэнна жылося, і мы вось ніколі зноў, так. Але у там Беларусі, ну, мне падаецца, што Беларусь добра у прынцыпе жыла пры Савецкім Саюзе ў том сэнсе, чтобы там, не ведаю, была ежа. Вось. Так, для камуністычных дзяржаваў планка невысокая. Вось. Ну, у краінах Балты та ж самая сітуацыя была, там была ежа. Ну, бо была трошкі іншая сітуацыя са змаганнем, ведаеш, то бок з тым, як у іх пачалося. Ну, але вось зараз беларусы, калі кажам пра сёння, зараз беларусы, уявім сабе, змагаюць, пачынаюць там штосьці это і ў выніку аддзяляюцца ад пуцінскага рэжыму, ад Лукашэнкі, так, і ў сітуацыі вось этого змагання. Ну, шчыра кажучы, для мяне, я не ведаю, як для наших слухачоў, для мяне вашыя пазіцыі не зусім зразумелыя абодвух у гэтым плане. То бок забыцца про тое, что Россия існуе. Я не думаю, что, Лёша, ты маеш на увазе, что трэба забыцца про то, что нет, я думаю, что, ну, наадварот, нам трэба заўсёды памятаць, что небяспечная Россия, яна заўсёды побач з нами, забываць пра яе нельга. Ну, але як вось на твой погляд павінна быць, ну, то бок ты расказаў, что трэба запрыгнуць у Еўразвяз, запрыгнуць у НАТО, так, але это ўзаемадзеянне з захадам. А як павінны быць узаемадзеянне з Расеяй? Ну, як увесь захад камунікуе з Расіяй, так і Беларусь, тобто набываю у іх нафту і вельмі агрыцца, калі нейкія санкцыі накладваюцца, і не можа газам нормально. Ну, у тым ліку так. Ну, а што рабіць тут, як кажуць? Ну, галоўнае, чтоб у нас просто не могло зайсці расійскае войска, чтоб у нас был уплыў не такі вялікі расійскай палітыкі, чтоб мы, ну, калі мы уступаем Еўразвяз, то у нас открывается такі вялікі рынок, які нашмат больше, чым расійскі насправдзе. І я думаю, аўтаматычна эканоміка пачне патроху перастраиваться под Еўразвяз. Ну, ты, ну, конечно, яна пачне, але я просто нагадываю, колькі всяких абмежаванняў у Еўрапейскім Звязе для просто гандлю, колькі усякіх патрабаванняў да, як там, формы бананаў ці нешта такое. Ну, тыпу, Ну, это не правда. Не просто будзе непросто, і, конечно, просто закрыць рынок з Расеі адразу таксама не атрымаецца. Да, я думаю, такого Ліза, не а будзе. ты, Ліза, лічыш, нам трэба ў Еўразвяз вступаць? Ну, я вось не вызначылася, ну, то бок у меня такая хитрая пазіцыя. Трэба, канешне, напэўна, заяўляць аб тым, што мы хочам Еўразвяз, Але не каб да нас ішлі інвестыцыі. Але, ну, уступаць і не уступаць — гэта ўжо пытанне такое, ну, рэферэндумнае, то бок Не, вось не ухілівайся, як бы ты прагаласавала на этом рэферэндуме? Калі зараз? А які яшчэ ёсць варыянты? Просто уступаць? А які варыянт ты прапануеш як беларускі палітык? СНД, нейтралітэт, Еўразвяз. Не, ну, можа быть, ёсць яшчэ нейкі. Балта-Чарнаморскі звяз, давайте. Союз, так. Чатыры варыянты. Ну, прям уступаць. Не, ну, напэўна, было б класна, калі б мы уступілі ў Еўразвяз, там адчыненыя межы. Ну, я б хаця бы Шэнгену пачала насамрэч, просто в шэнгенскую зону уступіць, гэта было б круто. Бо, ну, насамрэч сярод лібертарыянцаў еўрапейскіх вялікія спрэчкі наконт Еўразвязу, і яны як бы зразумелыя, як бы плюсы і мінусы мы ўсе разумеем. То бок, з аднаго боку, у цябе ёсць вялізны плюс перамяшчэння працоўнай сілы, перамяшчэння прадуктаў, так, перамяшчэння тавараў, і гэта прям вельмі круто, вось это вось адкрыты ўнутраны рынок. З іншага боку, тое, за чаго Еўразвяз часто называюць еўрасаўком, гэта ўсё узмацняючыся уплыў Еўрапарламенту, увогуле еўрапейскай бюракратыі, і ўсё больш становіцца рэгуляцый, прычым яшчэ краіны асобна лабіруюць для сябе асабіста рэгуляцыі. Калі вось кажаш там, што вось некаторыя, у чым адзін з лібертарыянскіх аргументаў, таких больш зразумелых для звычайных людзей, это у палітычнай дэмакратычнай сістэмы, што партыі абараняюць інтарэсы нейкай групы людзей ущерб іншым групам людзей. Так то ў Еўразвязе адбываецца, што некаторыя краіны абараняюць свае інтарэсы, і гэта атрымліваецца, ну, не на выгаду іншым краінам, там рэгуляцыі і так далей. Гэта вялізная праблема. І тут пытанне, ці гэтыя чаго больш, праблемаў ці перавагаў, так? І наколькі я разумею, вось у гэтым плане у цябе ідзе такое ваганне. Дарэчы, нашыя слухачы, напішыце, калі ласка, што вы думаеце: ці ў Еўразвязе больш перавагаў ці больш недахопаў для Беларусі? Не, ну, сапраўды, адзіны, карацей, вельмі вельмі важны плюс, які я бачу ў гэтым, гэта інвестыцыі. То бок там, калі я гляджу, колькі інвестыцый у Польшчу уліваецца, колькі адразу пачало ўлівацца інвестыцыі, як яны далучыліся да Еўрапейскага звязу, то я разумею, што, напэўна, там без гэтых інвестыцыяў, ну, Польша не была бы той, якую мы зараз бачым. Ну так. Так, да, і тут інвестыцыі, што краіны захаду, вони, ну, вліваюць грошы, яны створваюць самі з Польшы там рынок для сваіх тавараў. А калі Расія ў Беларусь вкладае грош, вось зараз, напрыклад, Беларусь да халеры, ой, Расія да халеры грошы ўклала ў Беларусь, але выглядае так, што, ну, з-за гэтых грошай мы сядзім на бутэльцы па выніку, на пляшке. І вось мне больш падход Еўразвязу падабаецца. Эліза, ты знову адвалілася. Так, карацей, но я просто у гэтым сэнсе я б думала нават не пра Расею ўжо ў дадзены момант, а пра Кітай насамрэч. То бок колькі грошаў у нас укладае Кітай зараз, ну, гэта цяжка, і мне не заўсёды зразумела, тыпу, такі вось ауткам нейкі моментальны. Таму я думаю, что гэта, ну, ўсё не просто так, і не зря Марцінович напісаў, что он там напісаў, мову. Вось. Я думаю, что тэндэнцыі дзіўныя трошки. Я не з кім не так давно абмяркоўвала, что там гадоў праз 10-15 Кітай можа быць у пэўным сэнсе Расеі, что вы іх там не все добра будзе ісці ў эканоміцы, у палітыцы, яны таксама захочуць там навесці шораху і напасці на каго-небудзь. І калі там палічыць іх армію ці патэнцыйную армію, ну, гэта незавідна будзе цяжка. Та пра Расію таксама так думалі. Тут такая даволі Ну і бедная напала. краіна. Ну і даволі бедная Украіна, ну, час ад часу ім дае пізды. Ну, яны яшчэ далёка не, ну, ты пагодзішся, што далёка яшчэ не ўвесь мабілізацыйны патэнцыял быў выкарыстаны. Можа І быць. што мы чакаем, пакуль выкарыстаюць увесь? Спадзяюся, ну, у пэўным сэнсе так. Слухай, просто чакаем, калі ў іх скончацца людзі. Ай, жорстка. Такого жорстка, не бывае жорстка. насправдзе, што прям скончыўся весь мабілізацыйны патэнцыял, ну, амаль. Ну, тут они мне Тут падаецца, яшчэ гадоў на 30 і у таго, і ў іншага боку ёсць, ну, такога ну, так, не будзе. Так. Але людзі просто стамляюцца ад вайны, іншае пытанне. Ну так. Ладно, давайте про войну зараз трохі перапынемся, вернемся до Лизы. Это Так, ладно, а ў НАТО нам трэба уступіць, Ліза? Ладно, вяртаемся. У НАТО можна, у НАТО можна, у НАТО Ну, вот можна. гэта галоўнае, это, я думаю, нават больш важнае, чым Еўразвяз. Ось. Ліза, у цябе, акрамя вось, атрымліваецца, гэта ну, атрымліваецца, твае накірункі дзейнасці зараз асноўныя — гэта Каардынацыйная рада, Моладзевы блок, наколькі разумею, ты ўсё яшчэ там актыўная, так, і яшчэ ты генеральная сакратарка Беларускага нацыянальнага моладзевага савету рада. Распавядзі пра тое, чым гэты савет зараз займаецца і у чым фішка гэтай рады на сённяшні дзень, бо, ну, я памятаю, у свой час я быў па незразумелай памылцы кіраўніком менскага аддзелу Маладых дэмакратаў, і рада — это была такая арганізацыя, ну, маім уяўленні, як некая такая аб'яднанне нібыта розных моладзевых арганізацый, якія там час ад часу сустракаліся, і рада для іх арганізоўвала там розныя там варштаты, розныя мерапрыемствы. Вось, то чым займаецца рада зараз і ў чым твоя роля як генеральнай сакратаркі? Ну, насамрэч, збольшага нічога не змянілася з таго, што ты апісаў. То бок гэта такая арганізацыя, якая дапамагае іншым моладзевым арганізацыям там з вырашэннем пэўных праблемаў, як так структурных, так, можа, нейкіх фінансавых, час ад часу у нас атрымліваецца дапамагаць. І там не дапамагае, можа, з нейкім прафесійным ростам для тых, хто займаецца НДА. Ну і па сутнасці проста моладзевым актывістам, актывісткам дапамагаем неяк павысіць кваліфікацыю час ад часу. Так, чым я займаюся? Насамрэч гэта такая вельмі адміністратыўная праца, то бок я там пішу справаздачы, я пішу заяўкі, каардыную час ад часу, можа, нейкую працу у арганізацыі і гэтак далей. Насамрэч працы вельмі шмат, вельмі шмат кірункаў. Зараз, ну, зараз пытанне рады ў тым, што, канешне ж, амаль усе з'ехалі, сацсеткі рады прызнаны экстрэмісцкімі, цяжка працаваць у Беларусі, і гэта, канешне, вялікі выклік. Я вось думаю, што усе наступныя гады я буду займацца тым, как вось гэту сувязь з Беларуссю і з беларускімі арганізацыямі неяк вяртаць. А ў Беларусі яшчэ шмат арганізацый чальцоў рады? Ёсць, просто ёсць, скажу, можа, не шмат, але ёсць. Ёсць арганізацыі новыя, якія з'яўляюцца зараз у Беларусі насамрэч. Ну, то бок яны там, можа, не вельмі палітычнага кірунку ці там нават не пра правы чалавека ці нешта такое вельмі нізавое, вельмі grassroot, але яны з'яўляюцца, з імі таксама было б класна выходзіць на нейкую сувязь, але яны там хвалююцца, перажываюць за сваю бяспеку, і мы таксама хвалюемся, перажываем за іх бяспеку, таму камунікацыя можа быць вельмі цяжкай. Ну, а дарэчы, з тых арганізацый, якія былі ўсё радзе раней, ну, наколькі я разумею, шмат, большасць з іх пераехала. Ці яны існуюць, ці яны працягваюць чымсьці займацца у эміграцыі? Ці тыя вашы арганізацыі, якія ў эміграцыі, ці это новыя арганізацыі, ці это тыя арганізацыі, якія былі яшчэ калісьці там? Ну, збольшага гэта, дарэчы, старыя арганізацыі, якія якраз былі калісьці там. Не ўсе з іх жывыя, і гэта таксама там пытанне перад саветам, потому что ёсць сакратарыят, ёсць савет, так, і савет займаецца пытаннем сяброўства ў радзе. Вось там мы якраз зараз сабралі новы савет, таму паглядзім, ці займуцца яны гэтым пытаннем вось гэтых нежывых арганізацыяў. Але ёсць новыя арганізацыі, ствараюцца новыя моладзевыя арганізацыі, шмат з іх ужо ствараецца ў эміграцыі з нейкім інпутам з Беларусі людзей ці актыўнасцяў. Але, ну, канешне, заўважна, что там увогуле вось гэты тэмп, тэндэнцыя стварэння новых арганізацый у эміграцыі, ну, ён значна большы, чым у Беларусі. Так? Ну, і так, просто там у замежжы ствараецца нашмат больш арганізацый моладзевых. Это прикольно, бо я думаў, што беларусы ў замежжы з'ехалі, і ўсё, і ўжо ім ніякія арганізацыі не патрэбны. Слухай, ну вось студэнцкія усялякія аб'яднанні ствараюцца вакол там універсітэтаў, дзе існуюць. І гэта як мінімум стараюцца там нейкія моладзевыя дыяспарскія суполкі і гэтак далей. То бок насамрэч так шмат чаго і шмат вакол яшчэ людзі гатовыя аб'ядноўвацца. Той жа, не ведаю, Рух беларускіх нацыяналістаў, так, гэта ж арганізацыя моладзевая па сутнасці, якая створана ўжо ў замежжы беларусамі. Ну так, а Рух беларускіх нацыяналістаў сябра рады? Не, але просто як прыклад, што яны стварыліся. Но яны не спрабавалі да нас далучыцца там. Ну, я думаю, что мы можем ужо падыходзіць до конца, і у мяне ёсць такое пытанне, такая тэма, можна сказаць, под самы конец. Вось тое, чым ты займаешься, так, у асноўным усё, і ты сама казала, что это ўсё такі моладзевы актывізм, связаны з моладзевым актывізмом. Мяне заўсёды это паняцце бянтэжыла. Мне заўсёды было это незразумела, что значыць моладзевы актывізм. Моладзевы актывізм — это значыць моладзь, якая займаецца актывізмам, ці это значыць, что хтосьці займаецца актывізмом для моладзі, так, ці падымае нейкія там моладзевыя пытанні? Вось вы як «Моладзевы наступ» ішлі, напрыклад, на выбары з гэтай вось ідэяй «галасуюць». Ось, ты там казала, што вось там у Губарэвіч неяк там сказаў, што не галасуйце за іх, бо яны маладыя, то у вас была таксама трохі такая эйджысцкая: «Галасуйце за нас, бо мы маладыя», так? У чым адрозненне? Ці гэта вось моладзевы актывізму ад немоладзева, акрамя ўзросту удзельнікаў, так? Ці ўзрост — это вось нейкая такая, ну, бо узрост, калі вы ўжо дарослыя людзі, вы усе дарослыя людзі, як бы, так, то тут ужо гэта, на мой погляд, гэта хутчэй такая лічба, якая не мае такого вялікага значэння. Ці можа быть, як я сёння казаў про это, пра дэмакратыю узгадываў, что вы просто лабіруеце інтарэсы пэўнай групы людзей у беларускім такім апозіцыйным руху? Як ты гэта бачыш? Я думаю, ну, есть такое класічнае, так, нейкае вызначэнне, што моладзевы актывізм ці моладзевая арганізацыя — это арганізацыі, якія там створаны моладзю ці там кіруюцца моладзю, ну і ці арганізацыі, якія працуюць для моладзі. Я думаю, что моладзевы актывізм гэта просто, ну, ён такі, гэта як кансерватыўныя рухі, ведаеце, яны заўсёды называюцца кансерватыўнымі, але заўсёды там праз 10 год гэта зусім іншы кансерватыўны рух, чым быў да гэтага. Вось тут тое самае. То бок гэта там адлюстраванне пакалення ў пэўным сэнсе. То есть мы там лічым «Моладзевым наступам», што мы вось адлюстроўваем тое наше пакаленне, атрымліваецца, там недзе 20-35 гадоў, так, гэта вось той узрост, рэйндж людзей з тым узростам, які ішлі на выбары ад «Моладзевага наступа». Што мяне, дарэчы, бянтэжыць у гэтым, што людзі быццам бы саромеюцца таго, што яны больш не маладыя ці што яны больш не могуць прылучыць неяк сабе да моладзі. Таму что, ну, я лічу, што быць ужо не моладзю — гэта круто. То бок калі там табе 35 плюс гадоў, то у тебя уже была магчымасць набрацца досведу, недзе ўжо зарабіць тых грошаў, абзавесціся нейкімі сувязямі і далей ўжо жыць по накатанай. Не трэба вось гэтай суеты, не трэба там вось нешта там шукаць, там шукаць. І мне падаецца, што людзі гэтага не цэняць. Ну і калі мы выкарыстоўваем слова «моладзевы», то так, мы, напэўна, просто хочам нейкага адрознення, улічваючы, што там усе гэтыя рухі на выбарах у Каардынацыйную раду, яны былі або іменнымі, так, як там рух «Кааліцыя Паўла Латушкі», «Руха за свабоду» альбо «Блок Пракоп'ева Егорова». У нас просто вось тое, чым мы хочам адрознівацца, гэта тое, што мы вось гэтае моладзевае пакаленне неяк адлюстроўваем. Ліза, а калі б ты вось стварала нейкі рух, які бы ішоў у рэальны парламент, ты бы таксама гэта рабіла як типа моладавая партыя ці ўжо больш па ідэалагічнаму накірунку? Ой, вельмі залежыць кантэксту, канешне, тут час цяжка сказаць, але, напэўна, калі б гэта, напрыклад, першыя парламенцкія выбары ў Беларусі, так, я б шла менавіта з моладзевай нейкай павесткай, але калі мы кажам пра другія парламенцкія выбары, то я б ужо шла з ідэалагічна. Ну, ты ўжо і больш не моладзі на другіх. Слухай, можа, гэта заўтра все здарыцца. Яшчэ паглядзім, кім ты будзеш на першых. Так. Але, дарэчы, я вось зараз у эфіры клянуся, што я не пойду на першыя парламенцкія выбары ў Беларусі, я пойду вучыцца ва універ. Цікава. А калі мы попросим там ад Лібертарыянскай партыі Беларусі пайсці, потому что нам рэпрэзентацыя патрэбна? Да, і 70-гадовая Ліза кажа: «Не, я пойду ва універ». Не, ну ладно, не, конечно, калі будзе ўжо 70 гадоў, то я не пойду ніякі універ уже, навошта? Ну что, можа, завершальное слово? Ад мяне? Так, Ліза, скажи, что ты скажешь нашим лібертарыянскім слухачам і не лібертарыянскім слухачам, якія просто глядзяць наш падкаст, і ўвогуле беларускім лібертарыянцам. Давайте неяк нешта прыдумаем, як аб'яднацца, паважаныя беларускія лібертарыянцы, лібертарыянкі, тому что гэта уже немагчыма. Адзіная пляцоўка, дзе мы знаёмімся, гэта, атрымліваецца, падкаст «Вальнадумства». Ну что гэта такое? Давайте уже нешта прыдумаем. Спадзяюся і вельмі ў гэта веру насамрэч, что Беларусь будзе адной з самых свабодных краінаў у свеце у пэўны момант і что мы, конечно же, до гэтага будзем далучаныя. Давайте будем менш кансерватарамі, давайте будем больш слухаць адно аднаго неяк, давайте паспрабуем больш жанчын далучыць да лібертарыянскага руху, каб у мяне былі новыя сяброўкі, тут таксама цяжка. І ну, добрага дня. Дзякуй вялікі, Ліза. Дзякую вам. Да, всем да пабачання, яшчэ сустрэнемся.